Добра, што у мяне заўжды ёсць такая вось лесвіца, мае рыштункі, ну і, зразумела, ўсё для падключэння зарадкі. Таму мы робім вельмі проста, пакуль нікога няма, адключым тут правады на ўводзе і падключым сваю зарадку. Падключыўся праз ахоўнае прыстасаванне, потым на нашу шафу уліку. Гэта каб потым з гаспадаром пакінуць яму пад дзвярмы, колькі тут наматаю. І таксама ахоўнае прыстасаванне і пайшло на аўто. Абавязкова зазямленне, каб яно працавала. І вось тут я ўзяў максімальны ток 32 ампера. Тут усё ідзе у нас добра. Напружанне 187 вольт. Ну, гэта дастаткова добра, дарэчы. Такім токам я буду заражацца 7 гадзін да 80% батарэйкі. Вось мне паказвае хуткасць 5,5 киловатт. Выдатна. Подзарадзімся і поедем. Нам трэба, каб было, ну, добра было киловатт, каб доехали. Амаль 80% трэба, каб было. На двары ўжо цемра, але лічыльнік наш працуе. І вось ён амаль наматаў нам, ну, зараз 38-39 киловатт. Весь час мы працавалі. Зарадка паказвае, што за 6 гадзін ён закатаў нам вось 36 киловатт. Крыху адрозніваецца, але гэта па грэчнасці. Ток вось у нас 35,2, батарэйка 11 градусаў, а напружанне во якое 177 вольт, але гэта зарадка, якую нам хто падагнаў, Евкар, працуе, вось. Працуе на ўсе 10. Батарэйка 75%, тут усё добра. І калі б на яшчэ 45 хвілін, мы б дагналі б да 80%. Але не, трэба працаваць і адключаць. Я гэта ўсё да таго, што калі вось ёсць такое прыстасаванне з лічыльнікам, можна падлучыцца дзе-небудзь, у якой вёсцы папрасіць у людзей, і запросто можна тады заправіць сваё аўто, нават калі няма і заправак. Вось, галоўна, каб былі розныя перахаднікі, кабель, лічыльнік, і з гаспадаром разлічыцца. Потым, па факце. Усім усяго найлепшага, пакуль.